«Жаночы свет» – аўтарская праграма Ольгі Мацараннік. Пахвалёны Езус Христос. З вами Радыё Марыя і наша праграма «Жаночы свет». Мы яе записываем у вельмі нялёгкі час для Радыё Марыя, і мы яшчэ не ведаем, як складзецца лёс нашага улюбёнага радыё. Таму тэму сёння мы выбралі з матушкай Вікай вельмі такую цікавую, складаную, такі, можа, пасыл у будучыны. А тэма наша называецца «Воланцёрства» і або «Дапамажы сабе сам». Усе мы ведаем, хто такія валанцёры. Гэта людзі, якія робяць нейкую працу бескарысна, без грошаў, без аплаты. Але на самой справе гэта не так. І ўся шматгадовая праца Радыё Марыя аб гэтым сведчыць. І вось з матушкай Вікай мы сёння разбярэм, чым карысна валанцёрства не толькі для установы, на якую яны ахвяруюць свой час і свае уменні, але і для саміх людзей, якія выбралі такі шлях у сваім жыцці. Вітаю табе, матушка Віка. Хвала Христу, вітаю Вольга, вітаю усіх гледачоў, слухачоў YouTube-канала і Радыё Марыя. Мне хацелася пажартаваць, але я не буду. Я потым пажартую. І вось мы адразу так паставім кропачкі над «і». На Радыё Марыя я валанцёр. Я валанцёр, і гэта моя першая ў жыцці сапраўдная валанцёрская праца. Вось у вельмі такім сталым узросце я пачала гэта, і дзякую нашай Яўгеніі, якая мяне заахвоціла да гэтай працы. Спадзяюся, што моя праца была на карысць Радыё Марыі. Была, ёсць і будзе. І будзе. А вось матушка Віка у Радыё Марыя моя кіраўнічка, бо матушка Віка кіруе працай валанцёраў. І вось мы будзем размаўляць. Матушка Віка, ось скажы мне, калі ласка, якая карысць навогул ад валанцёраў? Ой, я ўвогуле хочу сказаць пра тое, што так цікава атрымалася, што калі Вольга сказала, што будзе эфір пра валанцёраў, я пачала рыхтавацца да яго, і нічога, вось тыя крыніцы, якія падаюць увогуле штосьці там пра валанцёру, я там хацела нейкія там базу, азначэнні, валанцёр гэта, і вось розныя такія штукі, а там усё так размыта. Вось гэта тое, дзеля чаго мы збіраемся, бо заўсёды ў інтэрнэце ўсё размыта. І нічога дакладнага. Нічога дакладнага. І вось я проста задумалася над тым, што, напрыклад, калі чалавек вось выйшаў, такая ж бескарысная праца, не за грошы, і калі вось чалавек выйшаў, раздаў разава улёткі. Напрыклад. Ён валанцёр ці не валанцёр? А каталікі, якія спяваюць у хоры, у касцёлах, ахвяруюць час, бескаштоўна, без грошаў, часам мёрзнуць, ахвяруюць свой голас, часам трацяць здароўе. Яны валанцёры ці не? Вось як табе падаецца? Вось і гэта я глядзела ва ўсіх. Дзядзя Google, там ёсць цікавыя пытанні. Вось мне проста стала цікава, чым, напрыклад, валанцёр адрозніваецца там валанцёрства і служэнне. І вось я чытала, што такое валанцёрства, што такое служэнне. І калі перавадзіць вось гэта на нас, каталікоў, там на каталіцкія розныя арганізацыі, бо апрача Радыё Марыя ёсць жа яшчэ каталіцкія розныя арганізацыі, дзе можна служыць, і ў кожным касцёле можна служыць. Так вось, я для сябе зарабіла такую выснову, што валанцёрства і служэнне для мяне гэта, такія тыповыя пытанні, скажем так, синонімы. Што калі ты служыш, ты ўжо валанцёр. Просто бываюць такія валанцёры в маменце, вось ён там, забег у касцёл, паглядзеў, што там кветкі не полатыя. Ён выпалыў гэтыя кветкі і пабег дадому. Гэта валанцёр. Нерэгулярны валанцёр. Так, і болей ніколі гэта такія, ці вось я кажу, што, напрыклад, да нас падыходзяць самі, калі такія, даволі вялікія парафіі ці на нейкіх вось фэстах, там буцлаў, тракелі. До нас падыходзяць там
людзі і кажуць, ну давайте мы вам дапаможам раздаць улёткі, давайте мы вам дапаможам ну штосьці там з торбачкай пастаяць, напрыклад. Ну і больш мы гэтых яны нам дапамагаюць, яны нам служаць на наше радыё. І часамі здараецца, што больш яны ўсе паехалі ў свой горад. І больш мы іх ну і не ведаем, але заўсёды памятаем. І ну вось гэта такое вось, мне здаецца, валанцёрства, нейкае служэнне такое в маменце. Або валанцёрская акцыя. Ну так. А вось наконт каталікоў у хоры. Ну, а каталік у хоры гэта таксама валанцёр. Вось паспрачаюся. Ну, на ўласным досведзе. Урэшце будзем спрачацца. Я таксама думала, што гэта вот нейкае служэнне, нейкае валанцёрства. І заўсёды вось напрыканцы імшы, святочнай імшы дзякуюць хору, і сапраўды ты ахвяруеш час, але з працы на рэпетыцыю мы ж нясемся з такой радасцю, што я нават стала думаць, што спевы ў хоры гэта не зусім валанцёрства, гэта ўжо нейкае хобі. Ну, радаснае хобі. Ну, на хобі мы ж таксама ахвяруем час і здароўе, хто там па гарах. І грошы ахвяруем. Але вось мне падаецца, што вось, ну, гэта хобі. А вось сапраўднае валанцёрства, улёткі раздаваць, гэта такая валанцёрская акцыя. А ты лічыш, што вось валанцёрства, яно абавязкова павінна прыносіць нейкі цяжар, да? Вось на хор мы ляцім радасны і шчаслівы, і калі біскуп хору дзякуе, то тады хор стаіць радасны і шчаслівы. А калі мерзне? А калі мерзне, ну таксама штосьці, а валанцёрства павінна неяк абцяжарваць, так? Не павінна. Не, мне вось проста цікава, дзе тая, ну, для цябе, для мяне, напрыклад, я рыхтавалася да гэтай мяжы, я яе не знайшла. Для мяне служэнне гэта таксама, ну вось, проста хобі, ведаеш, хобі гэта калі, ну, у маім разуменні, гэта калі я вось прыйшла, напрыклад, ну, паглядзела, што добрая вакалістка, арганістка, там ці гітарыстка ў касцёле. Я да яе прыйшла, кажу, слухайце, напрыклад, слухайце, вось, павучыце мяне спяваць. Я такая да яе хажу, вучуся спяваць, Яна валанцёр. А ў мяне хобі. Ну, правільна? Ці, напрыклад, ну, я не ведаю, я сяджу ў хаце, там вырошчваю кветкі або памідоры і застаўляю іх для сябе. Ну, добра, там у вазу пастаўлю кветкі, з'ем памідоры, закатаю. Гэта маё хобі, гэта тое, з чым вось я вельмі люблю займацца, але не я. Але гэта тое, што я пакідаю для сябе. Там па гарах я лажу. Для каго? Для сябе. Правильно? А валанцёрства, мне здаецца, гэта тое, калі я ўжо іншым вось ахвяруюся. Вось калі я паспявала з вакалісткай і кажу, ну, яна кажа, ну, прыйдзіце да нас. Ой, моя мара, цікава, конечно. Ну, ладно, прыйдзіце да нас салідаваць у хор. Ну, або яшчэ цяжэй, напрыклад, ну, вось калі ўжо зачапілі хоры. Або прыйдзіце да нас у хоры, будьце 15-й сапранай з правага боку. Неважно. І, да, ну, я да хоць таго, 16. Да, хоць 16-й сапранай, там, з правага боку, і я ўжо ахвярую свой час, свае высілкі, мёрзну, там, слухаю добрае пра наш хор, слухаю благое пра наш хор, але гэта ўжо прыносіць іншым людзям карысць. І вось тая мяжа, калі ты пачынаеш сваім вось ахвярным бескаштоўным служэнні, не толькі сабе карысць прыносіць, а прыносіць карысць іншым людзям, для мяне там сканчваецца хобі і пачынаецца вось служэнне, валанцёрства. Цікава. Але ўсё ж такі на ўласным досведзе вось мне падавалася заўсёды, што хор гэта маё хобі, нават у касцёле. Гэта ўсё ж такі маё хобі, я люблю вельмі спяваць у хоры. А вось праца на радыё Марыя гэта ўжо валанцёрства. Таму што
не, гэта не цяжар для мяне. Але вось бывае, канешне цяжар. Вось працоўны дзень скончыўся, я павінна ісці увечары замест таго, каб з кніжачкай нейкай, з гарбаткай сесці дзе-небудзь, або там, яшчэ там па гаспадарцы адпачыць. Я павінна ісці, таму што ў мяне ёсць графік, у мяне ёсць расклад, і я вось у чацвер павінна ісці. Бывае момант, калі хочацца патэлефанаваць і казаць: ой, я так стамілася. Прашу замену. Да, прашу замену. Але калі сябе вот так вот пераадолеш, прыйдзеш, а потым добрыя людзі тэлефануюць і гавораць: Вольга, мы за вас молімся. І гэта такое ўзнёслы дае. Я выходжу потым са студыі, як быццам і не было працоўнага дня. І вось мне дзякуй за вашу ахвярную працу. Я говорю: якая ж гэта ахвярная праца? То бок момант валанцёрства, валанцёрства ў маменце. Як ты калі сябе пераадольваеш. А далей гэта нейкая вось чыстая радасць. І таму мне вельмі складана, дзе ж сапраўды, дзе тая мяжа, як навогул адчуваць валанцёрам, а не вось такім радасным чалавекам. Я лічу, што валанцёр гэта заўсёды радасны чалавек. Вось ты запыталася, навошта нам валанцёры, дарэчы. Навошта? Мы з гэтага пачалі. Навошта нам валанцёры? Па-першае, на Радыё Марыя галоўнае, што ўвогуле, можа, для кагосьці гэта будзе вялікім адкрыццём, як калісьці было для мяне. Але Радыё Марыя, яно па свайму статуту, гэта не прыдумка там у Беларусі чагосьці ці ў іншай краіне, гэта вось сям'я Радыё Марыя сусветная. Яна палягае на тым, што тая праца, якую могуць выканаць валанцёры, выконваюць валанцёры. Гэта азначае, што супрацоўнікаў у нас, напрыклад, калі палічыць наш штат людзей, якія лічацца супрацоўнікамі, то ён будзе у шмат разоў, гэта, там, не ведаю працэнтнай колькасці, баюся памыліцца, але гэта валанцёраў нашмат болей. І так павінна быць. У сям'і Радыё Марыя павінна быць так, што, усе перадачы робяць, у нас так ёсць, што усе перадачы робяць валанцёры, святары, якія прыходзяць на радыё з любой там сваёй катэхезай. Так, яны гэта робяць абсалютна бескаштоўна. Там на інтэрв'ю ці там, як у нас ёсць святары. Голас паклікання. Голас паклікання, гэта, скажем так, нашыя госці. Але ў нас жа ёсць там шмат святароў, якія, напрыклад, што, кожны раз на тыдзень яны робяць разважанне над Словам Божым на сёння. Ружанец. Так. Моц святога ружанца. Моц святога ружанца, катэхезы там розныя. А свецкіх у нас колькі людзей, якія хтосьці ў свой час рабіў і скончыў цыкл гэтых катэхез. Хтосьці робіць зараз, хтосьці будзе рабіць яшчэ, спадзяёмся. Гэта таксама людзі, якія прыходзяць, яны рыхтуюцца да гэтых эфіраў, яны распрацоўваюць самі, некаторыя прыходзяць. Не хачу зараз нікога рэкламаваць, бо ўсіх люблю. Але людзі прыходзяць самі са сваімі прапановамі, кажуць, што я займаюся напрыклад, у гэтай сферы, я вам магу шмат цікавага расказаць. Пра птушку, пра кветку, пра культуру. Так, і яны сапраўды, гэтыя людзі для нас, мы заўсёды іх прымаем, таму што гэта для нас, як для супрацоўнікаў Радыё Марыя, гэта такі вау-эфект, што прыходзіць чалавек бескаштоўна, ён нас разумее, ён сам хоча штосьці рабіць. Таксама асобны гэты пункт, якім я займаюся непасрэдна, каардыную валанцёраў там вечаровых эфіраў, дзённых эфіраў. Гэта людзі, якія таксама ахвяруюць, якія нам патрэбныя. Па-першае, канешне, каб не было гэтых людзей, то у нас бы не было б эфіраў.
Таму што мы б не змаглі там сваім штацікам у 5 чалавек, Але б не было так разнастайна. не было б эфіраў. Ну проста мы б не заставаліся вечарам штосьці рабіць, правільна? Ну, вось мы б не змаглі там прыйсці у 10 распачаць малітву і да вечара застацца аж да 9 на віншавалку, І правільна? кожны дзень. Ну, і так кожны дзень. Мы б не змаглі нічога рабіць, калі б, напрыклад, на дзённыя ружанцы не прыходзілі нашыя старэйшыя дзяўчаты, якім уже там 50 слегка плюс, якія вось прыходзяць маліцца на ружанцы, маліцца на каронцы. Ну, мы просто не змаглі, калі б мы взялі гэта на сябе, мы б не змаглі нічога зарабіць. Мы б не змаглі нічога зарабіць без людзей, якія прыходзяць да нас на начное адчуванне. Ну, не могу ж сказаць, што усе б, канешне, спалі, але усе б трывожна дзесьці там бавілі час ноччу тыя людзі, якія не могуць спаць, якія моляцца на ружанцы. Ну, мы б не змаглі. Гэта таксама валанцёры, і гэта таксама тыя, якіх мы бясконца любім. І вось я хочу сказаць, што яны ўжо нам патрэбныя, мы вось такая сям'я. Не, ну правда, у нас такая сям'я, яна сапраўдная, бо калі хтосьці не выходзіць там на эфір, да, там пытаемся, якія ў вас пытанні, якія ў вас чаму, там хтосьці кажа, што я ў шпіталь лёг. Мы заўсёды там пытаемся, молімся там, па-першае, потым пытаемся, чаму, у кагосьці там радасненька, там нараджаюцца дзеці, выходзяць замуж дачкі, там женяцца сыны. І гэта ўжо мы жывём сапраўды жыццём адзін аднаго і ўтвараем такую сям'ю. І вось нам ужо патрэбныя гэтыя людзі, гэтыя пані, якія вось прыходзяць днём, гэтыя цудоўныя людзі, якія прыходзяць вечарам, моляцца ноччу. Ну, робіць вось гэта, валанцёры ствараюць наше радыё. Але заўсёды радыё шукае валанцёраў. Заўсёды радыё шукае валанцёраў. Чаму яно шукае валанцёраў? Таму што калі хтосьці не ведае, чым заняцца дома, я найду вам работу. Не, ну, сапраўды, таму што ў нас, ну, апроч вось гэтых эфіраў, да, там, напрыклад, ёсць людзі, ну, нам патрэбныя тыя, хто умее начытаць, ну, можа начытаць там для нас кнігу, запісаць нейкія джынглы, зарабіць, ну, я не ведаю, вось, мы віншаванні робім, і вось гэтыя віншаванні, напрыклад, на Вялікі чацвер гучалі на нашым радыё. Ну, мы б самі такога не зарабілі, бо проста іншыя людзі з розных гарадоў, і таксама нашыя валанцёры, таму што яны з розных гарадоў вось ахвяравалі свой час, распачалі з намі такое супрацоўніцтва, ну, і запісалі штосьці. Ну, кожны, можна тэксты рэдагаваць, можна перакладаць. У нас вельмі шмат нішаў, усіх запрашаю. А скажы мне, матушка Віка, вось цяжка ли працаваць з валанцёрамі? Вось чаму я гэта пытаюся? Таму што гэта ўсё розныя людзі. Яны з розных патрэбаў. Валанцёрства гэта такая патрэба душы. Так? Будзем спрачацца? Не будзем. Не будзем. Што гэта патрэба душы, і сапраўды ёсць даследаванні розных славутых універсітэтаў і розныя сацыялагічныя даследаванні, што валанцёрства на самой справе гэта не толькі дапамога той установе, на карысць якой яны працуюць. Гэта дапамога ім самім. То бок, калі у вас у жыцці нешта здарылася такое, што вам цяжка, і лекі не дапамагаюць, нішто не дапамагае, паспрабуйце вось выканаць нейкую валанцёрскую працу. Сапраўды гэта дапаможа. Гэта не мой уласны досвед, але вось я сустракала шмат людзей, якія вось новым жыццём пачалі жыць, калі пашлі ў валанцёрства. Калі
пачалі рабіць працу не тую, да якой былі прызначаны, не сваю прафесійную, а вось проста кветачкі палоць, прыносіць кветачкі туды, там, што рабіць, вось начытваць, нават начытваць, бо голас можа быць такі не вельмі прывабны ў жыцці, а мікрафон гэты голас любіць, і будзе скарб такі. Але ўсе гэтыя людзі розныя. І вось на прыкладзе Радыё Марыя, так, вось валанцёры прыходзяць, кожны чалавек гэта такі сам у сябе складаны. Як з імі абыходзіцца? Так. Вось уласны досвед. Не, уласны досвед, я проста хацела сказаць, што, па-першае, вельмі адказна, я не магу сказаць, што гэта цяжка. Я магу сказаць, што гэта вельмі адказна ў прынцыпе быць валанцёрскай арганізацыяй і працаваць у валанцёрскай арганізацыі ў прынцыпе, таму што, ну, напрыклад, калі б гэта было так, ну, возьмем Радыё Марыя, ну, вось нашу гэтую нішу любімую, а калі б, напрыклад, гэта было, ну, людзі прыходзілі на працу, працаваць. А мы б ім сказалі, значит так, графік ад сіх да сіх, прыходзім у столькі, сыходзім у столькі, 5 дзён, абавязкі такія, патрабаванні да эфіру, там, да катэхезы, ці там да свецкай перадачы, ці да эфіру вось там вечаровага, ружанцовага, да, такія, жорсткія, канкрэтныя. І, канешне, хутчэй за ўсё, мы б шукалі спецыялістаў у дадзенай тэме. Тыя, хто добра начытае, з дыктарскім разуменнем тэксту, з нейкімі там філалагічнымі папраўкамі напіша, там, ці, ну, прачытае. Той, хто вось падрыхтуе, той, ну, такія вось, ну, канкрэтныя, ну, хутчэй за ўсё, так, на іншых, там, радыё, напрыклад, адбываецца, што шукаюцца канкрэтныя спецыялісты пад канкрэтную суму. Калі ты працуеш з валанцёрамі, тут такія шалі. Адразу атрымліваюцца шалі. З аднаго боку, гэта чалавек, які прыходзіць з уласнага жадання, так. Ну, часамі яго трэба так добренька падпіхнуць, 5 разоў папрасіць, потым 7, потым сказаць, ты ўсё зможаш. І ён прыходзіць. Але ён прыходзіць з уласнага жадання. І часамі з такім вопытам ніякім. Ну, чалавек ніколі не вёў, напрыклад, там, нават у мікрафон ружанец. Да? Ці у чалавека ёсць думкі, ён мову разумее, ён, ну, ведае, як чытаць. Але, ну, ніколі не чытаў кнігу в эфіры, там, да, напрыклад. Ці ў яго ёсць думка пра перадачу, але ён не дыктар, ну, не на радыё, не на тэлебачанні, зараз можа, ну, вось на YouTube канал выйшлі. Гэта з аднаго... І мы павінны прыняць гэта і сказаць, вау, класна, да нас прыйшоў чалавек. А з іншага боку, якасць. А мы павінны падстроіцца пад чалавека, вось, ну, сказаць, што мы можам у такі час, ён скажа, а я не магу. Я магу сюды, праз там, або праз 3 гады. А мы кажам, не, пачакайце, зараз мы падкарэктуем, ну, бо гэта ж пастаянна, там карэктуецца наш графік. Вакенцы гэтыя з'яўляюцца, куды каго запісаць, як каго, ну, вось, скаардынаваць. І мы ўжо падстраемся пад чалавека. І якасць. І мы думаем пра тое, што, але ж гэта павінна быць, ну, з цудоўнай якасцю. І робім усё разам, тады ўжо, ну, нейк разам, дзеля таго, каб гэтая якасць была. І тады
вось за 5 год гэта хіба што калі у кожнага спытаць з радыё Марыя, пачынаючы ад супрацоўніка, заканчваючы валанцёрам, хіба і ў дырэктара можна тое самае спытаць, і ў рэдактара, і ў гукача, ну ва ўсіх, што за гады працы на вось у валанцёрстве на радыё Марыя ты прывыкаеш працаваць з крытыкай. Ты заўсёды вось, ну, кажаш, ну, спачатку я ўвогуле, ну, такая эмацыянальная, да, там, і спачатку ты кажаш пра тое, ну, вось, тлумачыш людзям, што, ой, ну, як бы, ну, гэта прыйшлі валанцёры, і яны таксама вучацца, а мы вучымся разам з імі. А яны кажуць, тое, што прыйшлі валанцёры, не азначае, што вось у вас памылка там, вы не так зрабілі гэта. І вось перадача вядучая не такая, і госць у вас не такі, а мова, якая у вас дрэнная мова. І прабач, і гэтыя ўсе кпіны дастаюцца не валанцёрам. Не, і гэта вельмі рэдка дастаецца валанцёрам. І вельмі часта тым, хто з імі супрацоўнічае, займаецца. І тут вось вельмі цяжка, насамрэч, ну, у першы там хіба год, паўтара мяне вельмі абурала. Мне здавалася, вы ж пойміце, ну вы зразумееце, што гэта ж наша праца валанцёрская, што вось прыйшлі сюды людзі. Потым проста з часамі я проста бачу, як радыё расце, як растуць тыя людзі, якія прыходзяць, як растуць нашыя магчымасці. Ты ўжо ведаеш, напрыклад, калі прыходзіць хтосьці новы там у студыю, вось на Ружанец, да, тымі, якімі я кірую, ты ўжо ведаеш, як падказаць, што напісаць, што зрабіць, каб дапамагчы. Ты ўжо бачыш, чым можна дапамагчы. І калі, ну, хтосьці штосьці кажа, у нас на гэта ёсць добрае такое, ну, гэта мы не проста, ну, не азначае, што мы там кпім з людзей, да, там, ці што. У нас ёсць сустрэчная прапанова. Мы кажам, што, ну, напрыклад, там былі заўвагі па тым, што калісьці штосьці там, ну, яны заўсёды ёсць. Сфармулявалі не так, там напісалі не так. Націск не там. Націск не там. Ці, напрыклад, ну, у Інстаграме зарабілі там 3 памылкі, да, там. Ну, мы заўсёды кажам, што, ну, і гэта не кпін, і гэта праўда, што у нас няма карэктара, у нас няма вось чалавека, які, напрыклад, мае адпаведную адукацыю там філалагічную, і яшчэ там штосьці за плячыма пажадана тэалагічнага. І грымёра ў нас няма. І грымёра ў нас няма. І, ну, мы заўсёды запрашаем, мы кажам, калі вы хочаце дапамагчы, то можна прыйсці і дапамагчы. Здаралася, дарэчы, такое, што людзі прыходзілі. І дапамагалі. І дапамагалі, так, і дапамагалі. Але здараецца такое часта, што знікае крытыка разам з тым чалавекам, які мог бы нам дапамагчы. Якога запрасілі прыйсці. Да, якога запрасілі прыйсці. Вось, ну, а пра тое, што ўсе людзі розныя, ведаеш, я, ну, трэба іх проста любіць. Я ўсіх люблю, мне ўсе падабаюцца. І, ну, любіць працаваць. Гэта, ведаеш, пакліканне, там як, ну, напрыклад, дзіцячы садок, ці школа, ці медык. Ну, ты сустракаешся з рознымі людзьмі, і калі ты не любіш людзей, калі ты вось, ну, не любіш тых, хто да цябе прыйшоў, ну, у цябе не атрымаецца працаваць. Ну, можа, атрымаецца, але ты не будзеш адчуваць ад гэтага задавальнення. Я, напрыклад, каардыную ўсіх, ну, вось, каардынатараў, валанцёраў, ну, я ўсіх люблю. Я вельмі цешуся, калі прыходзяць новыя. Вось да нас зараз там прыйшлі тыя людзі, якія такія юныя дзяўчыны з хлопцам, вось яны прыйшлі. Яны 11 клас, я імі захапляюся, бо
сесці там один раз за пульт і на наступны раз сказаць: я выходжу ў эфір. Гэта подзвіг. Ну, гэта сапраўды, і табе 17 год. Да, ці, напрыклад, вось здараюцца такія сітуацыі, ну, з гэтым таксама бывае так па-рознаму, але здараюцца сітуацыі, што хтосьці вось, ну, не можа, да, піша: прашу замену. Прашу замену. І ты так пачынаеш спачатку, ну, я спачатку, колькі ўжо 2 гады там, і я спачатку вельмі гублялася, я думаю: ой, хто прыйдзе, а ці прыйдзе хто, а там хтосьці прапаў, ну, няма. Але вось з'яўляюцца такія, которые пішуць: я магу. У любы час. Я магу. Ці там, ну, мяне натхняе, калі там чалавек кажа: ой, я не планавала, але вось там усё кіну, прыбягу. У нас была такая Маша, вось, якая таксама, вось Маша, дарэчы, яна Маша, Караліна, наша Женя, ну што, у нас вельмі шмат тых, хто яны і супрацоўнікі, яны і валанцёры. Яны прыйшлі валанцёрамі, а потым ужо і супрацоўнікі, і валанцёры. І вось, ну, напрыклад, Караліна там ці Маша, да, і Маша магла прыбегчы ў тапачках. Было такое. І мяне такія натхняюць, вось, ну, людзі сапраўды, ну, якія кажуць, што я прыбягу там, пачакайце 7 хвілін, зараз усё пачнём, зараз усё будзе. І, ну, я натхняюся такімі людзьмі, правда, я вось іх вельмі люблю, і вось такая кампанія, калі яна пашыраецца, заўсёды гэта вельмі прыемна, такое пашырэнне. І ўсіх запрашаем мы. І я хочу проста сказаць, што гэта не страшна, гэта адказна. Уласнае сумленне і уласная адказнасць. Так. Таму што вельмі важную тэму ты зачапіла, это што якасць. То бок, гэта не мая прафесійная справа, але я буду старацца яе рабіць як мага хутчэй, як мага лепей, каб якасць маёй непрафесійнай працы ніяк не ўплывала на якасць працы Радыё Марыя. Ну, але ведаеш, тут яшчэ ёсць такі плюсік усім, кожнаму, ну, мне здаецца, кожнаму, хто прыходзіць. Асабліва тым, якія ніколі да нас прыходзілі людзі, якія казалі: я ніколі гэтага не рабіла. І ты такіх кажаш: ну, а зараз будзем спрабаваць. І для іх гэта сапраўды, ну, для мяне таксама калісьці гэта было такое адкрыццё такого вау-эфекту, што апроч таго, што я там бухгалтар, я там медык, я вось усё жыццё, ну, так, умоўна кажучы, перабірала паперкі, да, і была сацыяпатам, і мне вось... І тут я магу праводзіць ружанец, магу быць у эфіры, магу разам маліцца, а людзі кажуць: вау. Да, ну, як бы, і гэта вось патрэбная праца, калі ты адчуваеш, што тэлефануюць, што калі няма там, напрыклад, вось не было адчування, і людзі гэта адчуванне чакалі, і яны чакаюць цябе таксама, што ты не будзеш спаць разам з імі начуванне, бо калі б мы не ўключаліся, то, ну, людзі ўжо чакаюць кожнага з нас, але гэта, ну, такая самарэалізацыя. Тыя, напрыклад, которые сядзелі за пультом, сядзяць зараз за пультом, не ўсе яны сядзелі заўсёды за пультом. Ну, і яны проста могуць, апроч сваёй штодзённай працы, апроч таго, што вось яны рабілі, яны могуць, як это модна зараз, выйсці з зоны камфорту, паспрабаваць штосьці яшчэ і там рэалізоўвацца. І новы досвед, і новыя такія нейкія навыкі, уменні, так? Гэта яшчэ адна вось карысць для саміх валанцёраў. Апроч самарэалізацыі, апроч паляпшэння ўласнага такога вось пачуцця жыцця, гэта таксама новы досвед. Вось я заўсёды вельмі пужалася мікрафона, а цяпер мне падаецца, што мяне ад яго трэба адцягваць. А ён не страшны. А ён не страшны, сапраўды. Ой, і трэба нам ужо заканчваць, канешне, нашу такую перадачку пра валанцёрства.
Што мы яшчэ хацелі казаць? Пра валанцёраў і пра радыё Марыя. Я з боку валанцёраў хочу сказаць, што я вельмі ўдзячная. Па-першае, Жэні, якая мяне сюды правяла. Па-другое, усёй сям'і радыё Марыя за то, што мне так комфортна і радасна тут працаваць. І я ўжо паціху таксама пачынаю праводзіць межы. А ці валанцёрства гэта? А можа, гэта маё яшчэ адно хобі, вось гэта вось мікрафонам. Таму на ўласным досведзе я магу казаць, што гэта вельмі палепшыла маё жыццё. Я інтраверт, але вось мне зараз так добра з людзьмі, і я вельмі ўдзячна радыё Марыя за гэта, за маё новае такое жыццё. А ты што скажаш ад імя радыё Марыя? А я скажу, што мы ўсіх запрашаем, чакаем і вельмі будзем рады. Нет, адматаем. Мы ўсіх запрашаем, чакаем. Мы вельмі любім кожнага нашага валанцёра, і вельмі чакаем новых. Калі вы думаеце, што гэта страшна, гэта не страшна. Калі вы думаеце, што гэта адказна, гэта адказна, але калі вы сумняваецеся, ці палепшыць гэта вашае жыццё, ці прынясе гэта вам штосьці добрае, не сумнявайцеся. І новае, і добрае, і добрае, і радаснае. І радаснае. Радыё Марыя, радыё радасці. Дзякуй вялікі. Жаночы свет. Аўтарская праграма Ольгі Мацаральнік.